Гэтае відэо утрымлівае спойлеры. Вітаем у Sword Art Online. Сау, найлепшая гульня. Гэта найлепшая гульня. Цяпер вы ў пастцы, пакуль нехта не пройдзе 100 паверхаў. Гамон. Ага, тут амаль адны хлопцы. Калі вы памраце тут, то памраце ў рэале. Ты ідзеш са мной. Мне патрэбны смешны прыяцель. Насамрэч, я мог бы быць цікавым персонажам, якого хацелі бы бачыць больш. Закрый рот, Кляйн. Вяртайся, калі станеш галоўным персонажам. Прайшло 2 месяцы, 2000 чалавек загінула. Шмат людзей загінула, таму галоўная мэта нашага рэйду не памерці. О боже, я паміраю. Выпі зелле. Гэта ён, я думаю, гэта канец. Выпі ўжо гэта чортава зелле. Скажы маёй сям'і, што я любіў яе. Можа, ты ўжо выпіш гэта сранае зелле. Чаму ты не выпіў гэтае зелле? Чорт з ім, зраблюся сам. О боже, я хочу ад яго дзяцей. Хто ён, чорт возьми? Я чорны мечнік. Не, ніфіга. Як ты паспеў стаць такім дужым? Я зусім не дужы. Цяпер мне трэба знайсці любоўны інтарэс. Ці ты та самая? Ну, я б магла. Гэта ты та самая? Мне 12. Можа быць, гэта ты? Я бескарысная, як вожак на фабрыцы прэзерватываў. А што наконт цябе? Хіба падобна на тое, што ты мне падабаешся, ідыёт? Выдатна. Прывіт, здароў. Давай пажэнімся. Добра. Хочаш заняцца сексам? Хачу. Гэта значыць, у нас будуць дзеткі. Божа, спадзяюся, не. Кіта, глядзі, што знайшла. Ты, напэўна, здзекуешся. Можна пакінуць? Не. Але я хачу. Не. Калі ласка. Не. Тады ніякага секса цэлы месяц. Добра, калі ты абяцаеш яе правільна карміць і выгульваць. Вы маі мама і тата? Так. Не. Можа, мы вернемся да маёй звышмагутнасці? Оу, я магу выкарыстоўваць 2 зброі. Гэта несумленна. Закрыйся, Кляйн. Вяртайся, калі станеш галоўным героем. Я не пераможны ў гэтай гульне. Я дазволю табе скончыць, але я самы лепшы гулец у Сава ўсіх часоў і народаў. Хочаш выйсці? Давай, пазмагайся са мной. Чорт! Пераможца Хіткліф. Чыт, гэта быў чыт. Што? Ты каяба акіхіка, ці не так? Пра што ты мовіш? Відавочна, ніхто не можа перамагчы мяне ў гэтай гульні. Малайчына, ты высветліў праўду. Бійся са мной. Ты сур'ёзна? Я проста лахту нёс. Упс. Асуна, чаму? Таму што гэта адзіная карысная рэч, якую я калі-небудзь рабіла. Я ўсё адно здохну, тупая ты шлёндра. А зараз ты памрэш. Вы мёртвыя? Чыт-код актываваны. Што? У гэтым нават няма сэнсу. Good game. Віншую з перамогай у гульні. Дык чаму вы захацелі заперці 1000 людзей у гэтай гульні? Я не ведаю. Гэта законна. Я табе такі мінет зраблю, калі выберемся. Добра. Прачынайся, ты мусіш мне смактаць. Я мяркую, яна не прачнецца. А ты хто? Я новы лихадзей гэтай аркі, які ажэніцца з ёй. Ха-ха-ха-ха. Добра, чувак з тварам педафіла, весяліся з гэтым нежывым бервяном. Прывітанне, я інцэст. Прабач, інцэст, мне зараз гэта не вельмі цікава. І што ж мне цяпер рабіць? Ты чуў? Выйшла новая РПГ. Зараз не да гульняў. Я павінен вызваліць Асуну. Во халера, тут можна лятаць? Хер мне в вочы, я з вамі. А вызваленне Асуны? Вызваленне каго? У цябе чорныя валасы, і ты выдатна гуляеш у відэагульні. Прама як мой брат. А у цябе вялікія грудзі, прям как у маёй сястры. А я табе казала, што закахана ў свайго брата. Было б жахліва, калі б я быў твоім братам. Ты мой брат? Я твой брат? Халера, трасца. Паверыць не магу, што я закахаўся ў свайго брата. Сугут, зачакай, у цябе яшчэ ёсць шанец са мной. Усё прайшло. Давайте болей гуляць у відэагульні. Гэта непераможны фінальны босс. За каго халера ты мяне трымаеш? Я Кірыта. Спадзяюся, другім разам будзе лепей. Гэтым разам змоцую сяброўства. Насамрэч, я проста бессэнсоўны персанаж. Добра, я тут. Трэба вызваліць цябе. А які план вызвалення? Скапіяваць берсерка. Грифіт! О, зноў ты. А як увогуле ты сюды трапіў? Я не ведаю. Гэта нармальна. Чыт-код актываваны. Што? Што? Як? Каяба. Каяба! Фінальная бітва. Бой. Вось і ўсё. Я ўратаваў дзяўчыну, перамог злачынца і ўцёк з гульні, у якой пражыў 2 гады пакутлівага жыцця. Засталася адна рэч, якую трэба зрабіць. Згуляць у Sword Art Online зноў. Гэты пацешны ролик па мастацтву мяча онлайн пераклаў я гучыў з ігр з камандай Німбел. Яшчэ пачуемся. Please leave a comment because I actually had a lot of fun making this and I want to see what you guys thought of it. If you're interested in any of my other videos or any future installments of Anime in Minutes, then you can click on the links here. Also, if you actually want to watch Sword Art Online, then it is available on Crunchyroll, so you can also go to crunchyroll.com/theanimezone for a free month of premium membership. Anyway, that's it for me. I've been Giga. This was Anime in Minutes, and I'll see you all next time.